Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра музей гісторыі і культуры габрэяў Беларусі. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Што вы можаце сказаць пра гісторыка-культурную спадчыну габрэяў Беларусі? Габрэйскі народ, ён жыў і жыве ў Беларусі на працягу стагоддзяў. Пачынаючы з канца 14 стагоддзя, калі вялікі князь літоўскі Вітаўт даў прывілей габрэям на пасяленне ў вялікім княстве літоўскім, і да сённяшняга часу габрэі беларусы ідуць поплеч. Важны момант, што габрэйская супольнасць у вялікім княстве літоўскім мела вялікую аўтаномію і вялікія прывілеі. Калі мы паглядзім на гісторыю габрэяў 16 стагоддзя, 17 стагоддзя, то мы бачым, што безумоўна яны бралі ўдзел у культурным жыцці вялікага княства літоўскага. Гэта народ Бібліі, мы маем вельмі шмат арыгіналаў Бібліі на арыгінальнай мове. Калі казаць пра 19 стагоддзе, то вялікая частка насельніцтва гарадоў Беларусі гэта былі прадстаўнікі габрэйскай супольнасці. І такія вялікія людзі, як там Эліезер бен Ягуда, які быў аднавіцелем іўрыту, ён паходзіў з Беларусі. Шэраг прэзідэнтаў, прэм'ер-міністраў Ізраіля, яны паходзілі з Беларусі, нарадзіліся тут у Беларусі. І таму, безумоўна, вялікая роля габрэяў у фармаванні агульнабеларускай культуры. Гэта ўзаемадзеянне, і гэта вельмі каштоўна для нашай нацыянальнай культуры. Дзе месціцца і калі пачаў сваю працу ў згаданы раней музей? Музей гісторыі і культуры габрэяў Беларусі быў заснаваны ў 2002 годзе, і ён месціцца ў Менску на вуліцы Веры Харужай. На сённяшні момант трэба сказаць, што музей праводзіць такую вялікую працу, з'яўляецца адным з цэнтраў даследавання гісторыі культуры габрэяў Беларусі. І трэба сказаць, што калі мы параўноўваем сябе з іншымі сталіцамі там на тэрыторыі былой Рэчы Паспалітай, то вось там паўсюль ёсць такія асяродкі памяці пра габрэйскую культуру і габрэйскай культуры, таму што супольнасць габрэйская працягвае жыць таксама і ў Беларусі. Вось і наш Менскі музей у гэтым шэрагу годна прадстаўляе гісторыю культуру габрэйскага народу. Цікавыя экспанаты і дакументы экспазіцыі. Цікавы момант, што у складзе музея ёсць бібліятэка ўласная і ўласны архіў. Гэта, канешне, вялікае дасягненне. Не ведаю, наколькі ён зараз можа лічыцца такім адукацыйным цэнтрам, але у перспектыве ён можа лічыцца такім навукова-даследчым цэнтрам, як адна з функцый яго. Што датычыцца цікавых рэчаў, то вельмі вялікая калекцыя сабрана з 20 стагоддзя. Напрыклад, вось у супрацоўніцтве з інстытутам Яд Вашем у Іерусаліме былі адноўлены 15 000 імёнаў габрэяў, якія страцілі жыццё ў час Халакосту, якія загінулі ў час Халакосту ў Беларусі. Вялікая колькасць людзей, пра якіх не было ніякіх звестак, яны былі распазнаны на фотаздымках вось таго часу. Таксама ёсць лісты, ёсць запісы музыкі габрэйскай яшчэ вось пачатку 20 стагоддзя на ідышы, якія вось словы. Ёсць узоры габрэйскай матэрыяльнай культуры. Таму, я думаю, цікава. Можна паслухаць экскурсію на беларускай, рускай ці англійскай мовах. Навуковая дзейнасць супрацоўнікаў музея. Сапраўды навуковая дзейнасць яна вядзецца і вядзецца вельмі інтэнсіўна. Напрыклад, вось вядзецца справа пра прадстаўленне на званне праведнік народаў свету. Такая звесткі, што некалькі дзесяткаў ураджэнцаў Беларусі атрымалі такое званне у выніку дзейнасці музея. Пазней ёсць вялікая даследчая праца па гісторыі мінскага гета. Вось Мінск габрэйскі, мінскае гета. І не толькі. Таксама ёсць гісторыя аднаўлення сям'і. Вось калі страчаныя былі сямейныя сувязі ў час ваенных падзеяў, то вось музей аднаўляе гэта ўжо фактычна навуковая дзейнасць. Прадстаўлены таксама габрэйскі супраціў у час нацысцкай акупацыі. Это 41-44 гады на тэрыторыі Беларусі. Беларускія партызанскія атрады, напрыклад, як знакаміты атрад бельскіх у Нальботскай пушчы і іншыя, якія
змагаліся з нацыстамі. Таксама ёсць рознага кшталту публікацый, якія тычацца гісторыі габрэйскай супольнасці. Ну, увогуле гэта вельмі добра развіваецца, таму што ёсць шэраг навукоўцаў. Мне здаецца, што навуковая дзейнасць, яна на такім даволі высокім узроўні. Цікавыя факты дзейнасці ўстановы. Важны момант гэта тое, што установа з'яўляецца грамадскай ініцыятывай. Калі казаць, што часам сама дзяржава Ізраіль там арганізуе, што тут яна сама арганізавалася. Вось ёсць габрэйская супольнасць у Беларусі, прынамсі ў Менску, яна была арганізавана. І ў гэтым, канешне, вось эта грамадская ініцыятыва, яна вельмі важная. Там каля 40 000 экспанатаў. Гэта, канешне, не ўсе не выстаўленыя, але ў фондах знаходзяцца даволі значныя рэчы. Функцыянуе сайт і электронны каталог. Электронны каталог архіва, дзе можна паглядзець электронны каталог бібліятэкі. Паступова гэта ўсё арганізуецца. На сённяшні момант гэты музей, ён з'яўляецца такой візітоўкай, ці адной з візітовак габрэйскай супольнасці Беларусі. Чаму габрэйская культура цікавіць беларусаў? Габрэйская культура – гэта культура Бібліі. І паколькі для нас, беларусаў, важны момант з'яўляецца біблістыка, як мінімум стары запавет – гэта увогуле тое, што было напрацавана габрэйскім народам у старажытнасці, і далейшы, да і новы запавет таксама яго, калі браць, таксама гэта спадчына габрэйскага народу. Тут, канешне, вельмі шмат такіх сувязяў. Іншы момант – гэта тое, што для беларусаў габрэі гэта фактычна не чужы народ. Побач жывем, і гэта добрае суседства такое. Таму што у нас, напрыклад, вельмі складана сабе ўявіць, што будзе такі вялікі антысемітызм ці ўвогуле праяўленне нечага такога антыгабрэйскага, бо вялікі досвед суіснавання. І таксама, можна сказаць, вялікі ўнёсак габрэяў у беларускую культуру. Тут дастаткова сказаць пра Змітрака Бядулю, які там з'яўляецца адным з заснавальнікам сучаснай беларускай літаратуры. Музей гісторыі і культуры габрэяў Беларусі сабраў вялікую колькасць экспанатаў, дакументаў, матэрыялаў і фатаграфій, злучаных з гісторыяй станаўлення беларускага габрэйства. Кожны наведвальнік можа адчуць дух старога габрэйскага мястэчка, даведацца, як спячы мацу на песах і паслухаць пласцінкі з мелодыямі на ідышы. На мой погляд, годная справа, бо Беларусь – радзіма тысячаў габрэяў, якіх ведае ўвесь свет. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!